Беларусь вабіць прыгажосцю сваіх краявідаў. Чаруюць вока блакітныя рэкі і азёры, лясы і пералескі, шырокія палі і лугі. Але краіну стварае народ, асаблівы, духоўны свет людзей, якія жывуць на гэтай зямлі. Многія даследчыкі спрабавалі зразумець душу беларуса, займаліся самапазнаннем і сам беларускі народ, і навукоўцы, і пісьменнікі. Іван Меліш – адзін з такіх пісьменнікаў. А нарадзіцца Івану Паўлавічу Мелішу пашчасціла на Палессі, у прыгожым куточку Беларусі, сярод працавітых і добрых людзей. Тут, у вёсцы Глінішча Хойніцкага раёна, у простай сялянскай сям'і 8 лютага 1921 года і з'явіўся на свет маленькі Іванка. Хату, дзе нарадзіўся пісьменнік, у гады Вялікай Айчыннай вайны спалілі фашысты. А пасля чарнобыльскай трагедыі 1986 года родныя мясціны Івана Меліжа забруджаны радыяцыйным пылам. Але родны куточак зямлі, родная хата, дзе навучыўся хадзіць, дзе адчуў пяшчоту матчыных рук, дзе няўрымслівым хлапчуком асвоіў непраходныя зараснікі, назаўсёды астаўся самым родным і самым дарагім месцам у жыцці. Багата можа быць у чалавека за жыццё іншых куткоў, і больш слаўных, і больш выдатных, але гэты куток і не слаўны, і не выдатны, можа нічым. Не забываецца, не адступае ўдалеч. Сярод іншых дарагіх, хвалюючых успамінаў, ён самы дарагі, самы шчымлівы. Гэта куток маленства, што прайшло ў матчынай хаце, дзе навучыўся бегаць, чытаць, дапамагаць бацьку па гаспадарцы. Бацькі Іванкі, Павел Фёдорович і Марыя Дзянісаўна, былі людзьмі працавітымі і гаспадарлівымі. Аднак зямлі ў іх было мала, жылі небагата, і бацьку даводзілася займацца рамяством, шукаць работу нават у суседніх вёсках. З дзяцінства працаваў і Іванка, спачатку пастушком, пазней былі штодзённыя няблізкія кіламетры ў школу, адначасова праца на полі, у лесе, на лузе. Акрамя хараства родных краявідаў, убіраў у сябе пачуцці і ўражанні ад падзей і людзей вакол. Маці стала прыкладам жыццёвай мудрасці і справядлівасці. Яна ведала многа песень і любіла спяваць. Гэтая любоў да народных песень перадалася і сыну. Пісьменнік захапляўся самабытным розумам маці. Мая маці амаль не пісьменная і цяпер. Але калі я прыязджаю дадому, калі гавару з ёю пра складанейшыя з'явы жыцця, мяне заўсёды здзіўляе і ўражвае правільнасць яе меркаванняў, глыбіня разумення жыцця і людзей. Рос Іванка хлопчыкам няўрымслівым і дапытлівым. Асаблівую цікавасць да навакольнага свету абуджаў і падтрымліваў дзед Дзяніс, які жыў у суседняй вёсцы. Дзядулю Ваня вельмі любіў за тое, што ён быў добрым чалавекам, незвычайным майстрам-казачнікам, іграў на скрыпцы і заўсёды меў адказы на ўсе яго пытанні. Школьнае жыццё Іванкі пачалося з пачатковай школы ў вёсцы Глінішчы. Потым была школа сямігодка ў Алексічах. У 1938 годзе Іван скончыў залатым медалём сярэднюю школу ў Хойніках. Тут, будучы пісьменнік, дзякуючы выдатнаму настаўніку Міхаілу Івановичу Пакроўскаму, далучыўся да вялікай літаратуры, навучыўся па-сапраўднаму яе любіць і разумець і ўпершыню паспрабаваў свае сілы ў паэзіі. Падчас вучобы ў Хойніках Іван захапляўся не толькі паэзіяй.
З вялікай ахвотай удзельнічаў ён у тэатральнай самадзейнасці, афармляў школьныя спектаклі і марыў стаць мастаком. Займаўся спортам, у тым ліку планерызмам. У гэты час Іван шмат чытае. Сярод улюбёных беларускіх творцаў Янка Купала, Якуб Колас, Паўлюк Трус, Кандрат Крапіва, Кузьма Чорны. Асабліва захапляецца юнак рускай класічнай літаратурай. У 1938 годзе, пасля няўдалай спробы паступіць у інстытут, юнак год працуе ў хойніцкам райкаме камсамола. Гэты перыяд пісьменнік успамінаў заўсёды з радасцю і ўдзячнасцю. Ён набыў шырэйшы погляд на жыццё, навучыўся жыць радасцямі і клопатамі іншых людзей, часта з імі сустракаючыся па ўсёй акрузе. Гэты год стаў надзвычай карысным для грамадзянскага станаўлення Івана Меліжа. Пазней ён скажа: «Магу сказаць непахісна ўпэўнены, гэты год даў мне багата больш, чым любая вучоба у любым інстытуце». У 1939 годзе Іван паступае ў Маскоўскі інстытут гісторыі, філасофіі і літаратуры імя Чарнышэўскага. Тады ж на старонках газеты «Чырвоная змена» з'яўляецца яго першы верш «Радзіме». Такім чынам, Іван Меліж дэбютаваў у друку як паэт. У 1940 годзе з першага курса інстытута юнака прызываюць у армію. Служыць давялося ў горна-артылерыйскім палку ў Карпатах. Там і застае яго вялікая айчынная вайна. Вайна аказалася нечаканай, незвычайнай, не параўнанай ні з чым страшнай бядою. Доўга балюча гнёў душу разлад паміж нядаўняю лагоднасцю, маладой любоўю да зямлі, да жыцця і жорсткасцю бамбёжак, страхоццем першых пажараў і першых смерцяў. Ваенны шлях Івана Меліжа з баямі, акружэннямі і цяжкімі прарывамі з іх пралёг праз усю Украіну. Улетку 1942 года пад Ростовам будучы пісьменнік атрымаў цяжкае раненне асколкам бомбы ў правае плячо. Ён амаль не страціў руку і яшчэ доўга лячыўся ў ростовскім, а потым тбіліскім шпіталях. Яшчэ да пачатку вайны Іван Меліж спрабуе пісаць прозу, вядзе запісныя кніжкі, якія ў вайну былі страчаны. Больш сур'ёзная проза прыйшла ў 41-42 годзе у выглядзе ваенных дзённікаў. Спачатку яны складаліся ва франтавых умовах, потым з цяжкасцямі, левай рукой падчас лячэння ў шпіталях. Пазней пісьменнік адзначаў, што разглядае ваенныя дзённікі як сапраўдны пачатак сваёй творчасці. Пасля лячэння ў шпіталях Іван Меліж быў прызнаны нягодным да вайсковай службы і атрымаў накірунак у тыл, у заволжскі горад Бугуруслан. Там ён працуе і завочна вучыцца ў малдаўскім педінстытуце, што быў туды эвакуіраваны. У 1942 годзе у тбіліскім шпіталі было напісана першае апавяданне Івана Меліжа пад назвай «Сустрэча». А ўжо ў 1943 ён упершыню выступае ў друку як празаік. Бугурусланская праўда апублікавала апавяданне «Апошняя аперацыя». Далей з'явіўся цэлы шэраг апавяданняў на ваенную тэму, «Канец размовы», «Ноччу» і іншыя, якія з 1944 па 1946 гады змяшчаліся ў газетах «Звязда», «Літаратура і мастацтва», часопісах «Беларусь» і «Полымя». Не ўсё ў першых апавяданнях маладога празаіка было дасканалым, але яму пашанцавала на першага настаўніка і крытыка.
Ім аказаўся вядомы беларускі пісьменнік Кузьма Чорны. Пісьменнік канкрэтна, падрабязна і прафесійна разгледзеў творы пачаткоўца, добразычліва адзначыў усё вартаснае і перспектыўнае і параіў не выпускаць з рук пісьменніцкага пяра. Прыкладна ў гэты ж час у Багаруслане Іван Меліш сустрэў сваю будучую жонку Лідзію Яковлевну Пятрову, якая працавала ў Цэнтральным бюро даведак для эвакуіраваных. Нягледзячы на тое, што былі зусім маладыя, яму 21, ёй 19, праз некалькі месяцаў, не сказаўшы нікому ні слова, яны ажаніліся. Лідзія Яковлевна стане для пісьменніка адзінай спадарожніцай жыцця. Разам яны пражывуць 33 гады, вырасцюць 2 дачушак – Людмілу і Ларысу. Увосень 1943 года Івана Меліжа разам з іншымі беларускімі хлопцамі і дзяўчатамі прымаюць у Беларускі дзяржаўны універсітэт, які пачаў сваю работу ўсходні, пад Масквой. На нейкі час для юнака, які ўжо доўга сумаваў па радзіме, Сходня стала сапраўдным маленькім кутком Беларусі, дзе душу цешыла беларуская гаворка. У Сходні Іван Меліш сустрэў блізкага сябра, земляка, франтавіка і пачынаючага пісьменніка Міколу Лобана. У хуткім часе прыехала і жонка Лідзія Яковлевна, але доўга быць у Сходні не давялося. Восенню 1944 года прыйшла вестка аб вызваленні Беларусі. Праз год Меліш разам з універсітэтам вярнуўся ў Мінск, дзе і скончыў вучобу ў 1945 годзе. Нарэшце, вяртанне ў Беларусь дало магчымасць пісьменніку наведаць і сваю родную вёску – Глінішчы. Менавіта там з'явілася апавяданне ў завіруху, якое было надрукавана ў часопісе «Беларусь» у 1944 годзе і зрабіла добрае ўражанне на літаратурную грамадскасць. Апавяданне дало назву і першай кнізе пісьменніка, зборніку апавяданняў аб вайне, які пабачыў свет у 1946 годзе. Кніга была прыхільна стрэчана крытыкамі. У 1945-1948 годах Іван Меліш вучыўся ў аспірантуры пры Беларускім дзяржаўным універсітэце. Пасля выкладаў там беларускую літаратуру. Пісаў дысертацыю па творчасці Кузьмы Чорнага, адначасова працаваў у рэдакцыі часопіса «Полымя». Працаваў у апараце ЦК КПБ і ў Саюзе пісьменнікаў БССР, членам якога з'яўляўся з 1945 года. У пасляваенны перыяд асабліва абвастраецца цікавасць Меліжа да навакольнага жыцця. З'яўляюцца новыя планы і задумы. У гэты час Меліш шмат працуе, вучыцца і прыкметна сталее як празаік. У 1948 годзе пабачыла свет другая меліжаўская кніга «Гарачы жнівень». Яе склалі апавяданні і аднайменная повесць, у якіх аўтар закрануў праблемы тагачаснай вёскі, вёскі першых пасляваенных гадоў. У першых жа творах Меліжа пачынае вызначацца індывідуальны стыль аўтара. Аднак ён не спыняецца на дасягнутым і працягвае ўдасканальвацца, шукае новыя тэмы, ідэі. Гэты перыяд становіцца своеасаблівай падрыхтоўкай да стварэння першага буйнога твору пісьменніка. На працягу наступных 5 год Іван Меліш працуе над раманам «Мінскі напрамак», у якім расказвае аб вызваленчай бітве за Беларусь вясной і летам 1944 года. Галоўную задуму свайго вялікага эпічнага твора аўтар выказвае ў самых першых радках рамана. Зямля наша, белапенныя бярозавыя гаі, сінявата змужаныя хвойнікі на ўзгорчатых прасцягах,
Нясціхны шэпт чаратоў на пінскіх балотах, старадаўнія сцены Віцебска і Турава, новая, велічная краса мінскіх і гомельскіх вуліц. Спакойна, мірна веюць вятры над тваімі палямі, над рэкамі тваімі. Харошая, цудоўная ты пад гарачым паўдзённым сонцам, уся ў зянні, уся ў буйным цвеце. Але прайдзі па сцежках, па траве тваёй, і ўбачыш, па ўсёй зямлі яшчэ, з краю ў край, іржа асколкаў, раны рубцы незарослых акопаў. Яшчэ нібы патыхае з лесу дымам партызанскага вогнішча. Яшчэ, здаецца, не заціх стогн, пачарнелы ад гора ўдавы. Першае поўнае выданне адбылося ў 1952 годзе. Потым яшчэ не раз аўтар вяртаецца да рамана, удасканальвае і дапрацоўвае яго. Увогуле, ён працаваў над раманам каля 30 гадоў. Праца ішла напружана і запатрабавала ад пісьменніка поўнай аддачы. У выніку задума аўтара стварыць сапраўдную сагу пра народны подзвіг выдатна ўдалася. Раман стаў адным з самых значных твораў у савецкай літаратуры. Пасля мінскага напрамку сіл на новы маштабны твор не было. На нейкі час Іван Меліш вяртаецца да апавяданняў, якія на працягу некалькіх наступных год выходзяць у зборніках прозы «Блізкая і далёкая», «У гарах дажджы», «Што ён за чалавек», «Жыццёвыя клопаты», «Белыя вішні і яблыні». У 1977 годзе выходзіць першая кніга «Дзённікі, шыткі запісных кніжак». Пасля паездак па краінах Еўропы Іван Меліш напісаў нарысы «Паездка ў Прагу» і «Вакол Еўропы». Гэты перыяд зноў насычаны пошукамі новых тэм і спробай сіл у новых жанрах. Іван Паўлавіч звяртаецца да драматургіі. З'яўляюцца п'есы «Пакуль вы маладыя», «Дні нашага нараджэння», «У новым доме», «Адна актоўка, хто прыйшоў уночы», якія ставяцца мінскім тэатрам імя Янкі Купалы і Магілёўскім абласным драмтэатрам. На працягу жыцця Іван Паўлавіч Меліш займаўся дзяржаўнай і грамадскай дзейнасцю, абіраўся дэпутатам Вярхоўнага Савета БССР, быў старшынёй Беларускага камітэта абароны міру, членам Сусветнага Савета міру, старшынёй беларускага аддзялення таварыства ССР Францыя. За свой ратны подзвіг і плённую працоўную дзейнасць пісьменнік быў узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі, ордэнам Знак пашаны, 2 ардэнамі працоўнага чырвонага сцяга і медалямі. У 1972 годзе Івану Меліжу было нададзена ганаровае званне народнага пісьменніка БССР. Праз усё жыццё, праз самыя радасныя і пакутлівыя гады пранёс Іван Меліш сапраўдныя цёплыя пачуцці да маленькай радзімы, роднай вёскі, людзей, свайго юнацтва. І задума напісаць твор пра роднае Палессе і палешукоў жыла ў яго душы даўно. У адным з пасляваенных рабочых блакнотаў аўтар занатаваў «Напісаць аповесць пра Палессе». Нарэшце ён прыйшоў да ажыццяўлення сваіх ранейшых задум. У 1956 годзе Іван Меліш прыступіў да працы над новым раманным цыклам і працаваў над ім да канца сваіх дзён. Менавіта ў палескай хроніцы з асаблівай сілай раскрыўся мастацкі талент пісьменніка Івана Меліжа. З цягам часу у гэты цыкл увайшлі 3 раманы: «Людзі на балоце», «Подых навальніцы», «Завеі, снежань», у якіх пісьменнік звяртаецца да тэмы лёсу сялянства ў пераломны момант гісторыі, імкнецца па-мастацку адлюстраваць гісторыю свайго народа і працэсы па пераўтварэнню і нараджэнню новага чалавека.
Дзеянне ў палескай хроніцы адбываецца ў 20-е гады 20-го стагоддзя, час рэвалюцыйных перамен па ўсёй краіне, у тым ліку і на беларускім Палесе. У цэнтры створанага Мележам сюжэту жыхары невялікай, адрэзанай ад свету беларускай вёсачкі Курані. Праз герояў твора аўтар даследуе духоўны свет сваіх суайчыннікаў, якія аказаліся у незвычайных для сябе абставінах. Іван Мелеш стварыў непаўторныя, яркія, запамінальныя сваёй маўклівасцю, замкнёнасцю, нават дзікаватасцю вобразы куранёўцаў. Паказаў іх штодзённае жыццё, нялёгкае, аднастайна шэрае, як і ў многіх сялян, моцна прывязаных да зямлі. Ёсць тут і сапраўдны любоўны канфлікт, гісторыя кахання галоўных герояў Васіля Дятла і Ганны Чарнушкі. Шмат у палескай хроніцы замалёвак побыту куранёўцаў, традыцыйных абрадаў, каляд, агледзін, змовін, дзявочніка, вяселля. Палешукі, жывучы сярод балот, не страцілі цікавасці да свету. Яны ўмеюць не толькі працаваць, але і адпачываць, радавацца жыццю, спадзявацца на лепшыя дні. Яны кахаюць і ненавідзяць, весяляцца і сумуюць, знаходзяць і губляюць. Духоўны свет чалавека раскрываецца ў творах праз звычаі і традыцыі сялян-куранёўцаў, праз іх адносіны паміж сабою, мову, жарты і паўсядзённыя справы. Паэтызуе, адухаўляе Іван Мелеш высокія чалавечыя якасці герою, іх працавітасць, любоў да зямлі. Праўдзіва адлюстроўваючы жыццё палескай вёскі на пачатку 20-го стагоддзя, пісьменнік стварыў мастацкія вобразы вялікай абагульняльнай сілы. Яму ўдалося так поўна, усебакова і дасканала расказаць пра палешукоў, што яны зрабіліся цікавымі, запамінальнымі і блізкімі для многіх пакаленняў чытачоў. З сыною і любоўю малюе Іван Мелеш сваё роднае Палессе, родны край, дзе прайшлі гады яго дзяцінства і юнацтва, кожны куточак бацькоўскай зямлі, лес, дарогу да Юравіч, грэблю, цагельню. Цеплынёй і замілаваннем сагрэта апісанне такіх мілых сэрцу краявідаў. У той жа час намаляваная карціна сялянскага жыцця, па-майстэрску выпісаныя героі твору, прыгожыя пейзажы палескага краю увасабляюць сабою не толькі родны кут пісьменніка, але і ўсю Беларусь. Ішоў жнівень, дні плылі спякотныя, неба глыбілася нязмерна высокае, неабсяжнае, сонца зіхацела нясцерпна іскрыстым кругам, трава на вільготных узлешшах, купы і кубкі хмызняку на падсохлых узбалотках, асіны каля цагельні буялі, былі ў пары самога росквіту, узлешшы, палянкі поўніў неўтаймоўны руплівы гол, звон незлічоных дробных насельнікаў, добра ўвагрэтай зямлі. Звон гэты і шматгалосы птушыны спеў у шчодрых, пранізаных сонцам зарасніках сплеценага галля і лісця, чуліся тут цудоўнай песні жніўня. Пасля апублікавання раманы з палескай хронікі хутка набылі надзвычайную папулярнасць і амаль адразу сталі класікай, зацікавіўшы вялікую чытацкую аўдыторыю. Магчыма, упершыню ў гісторыі беларускай літаратуры людзі ўбачылі ў друкаваным тэксце сябе асабіста, жыццё сваіх родных. Яны з увагай сачылі за зменамі ў жыцці герояў твора, суперажывалі ім. Усебакова і падрабязна паказаў Іван Мелеш жыццё палескай вёскі і палешукоў, закрануў у творы праблемы духоўнага сталення, маральнага выбару, якія актуальны і ў наш час. Героі Мележа змагаюцца за асабісты кавалак зямлі, адваёўваючы яе ў вады і непагадзе,
вядуць штодзённую барацьбу за існаванне, за сваё месца ў жыцці. Гэтыя праблемы знаёмы кожнай зямной нацыі, што робіць мележаўскую хроніку зразумелай любому чалавеку. Цыкл раманаў палескай хронікі прайшоў выпрабаванне часам і стаў нашым нацыянальным эпасам, сапраўднай кнігай лёсу беларускага народа. І цяпер ён застаецца візітнай карткай беларускай літаратуры з боку адлюстравання цэлага часавага адрэзка нашай гісторыі і ахопу праблем, паказу характараў. Мележаўскія хронікі сталі сапраўднай класікай і занялі сваё пачэснае імя сярод самых выдатных твораў беларускай і нават сусветнай літаратуры. Па раманах «Людзі на балоце» і «Подых навальніцы» паставілі спектаклі беларускія тэатры. На студыі «Беларусьфільм» былі зняты мастацкія фільмы «Людзі на балоце» ў 1982 годзе і ў 1983 «Подых навальніцы». Чытачы з неаслабнай увагай сачылі за падзеямі палескай хронікі, настойліва патрабавалі працягу. У задумках аўтара было яшчэ 2 раманы. На жаль, нават 3-й раман «Завее снежань» застаўся незавершаным. 9 жніўня 1976 года Івана Паўлавіча Мележа не стала. На жытнішча упаў падбіты жораў. Смугою зажурыліся палі. Якое гора, о, якое гора! Па важаку галосяць жураўлі. За кім цяпер ляцець у паднябессе, як абысціся без яго ў жыцці? І выраю дарогу на палесе, увесну над разводдзем не знайсці. Яго журбы і скаргаў не пачулі. З далёкіх дзён, атручаная злом, ляцела следам кручаная куля і перабіла душае крыло. Якое гора, о, якое гора! Смуга заслала нечаканы свет. Упаў падбіты паднябессе жораў, а на зямлі яго не гасне след. Натхнёная, творчая праца мастака атрымала высокае прызнанне. За раман «Людзі на балоце» Іван Паўлавіч Мележ у 1962 годзе быў удастоены літаратурнай прэміі імя Якуба Коласа. У 1972 Ленінскай прэміі за раманы «Людзі на балоце» і «Подых навальніцы». У 1976 годзе Іван Мележ узнагароджаны дзяржаўнай прэміяй БССР за кнігу крытычных нарысаў і артыкулаў «Жыццёвыя клопаты» пасмяротна. А самай высокай адзнакай творчасці сапраўднага волата мастацкага слова стала шчырая ўдзячнасць і любоў чытачоў. Выдатнага пісьменніка і добрага чалавека Івана Паўлавіча Мележа больш з намі няма. Але ён пакінуў нашчадкам сваю вялікую літаратурную спадчыну і неацэнны ўрок служэння роднай зямлі і роднаму слову. І колькі б не прайшло гадоў, ён назаўсёды застанецца з намі. Застанецца святло яго душы і святло яго бессмяротных твораў.